посередине конце стоїть. Я с вами вітаю всіх. Живи Беларусь! Живи Беларусь, Поліночку, дякую тобі, дороженька. Ви ж Андрея пропустили. Андрей, живи Беларусь! Живи Беларусь! Народ выйти отсюда не может. Согласен, перегрыз. Полина, живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Я вельми довго уявляла все те, що була за кратами. Я вельми довго уявляла цей момент. Велике вам всім дякую. Мій низький поклон усім тим людям, які в Білорусі і за межами Білорусі думали про мене, клопотилися, які організовували всю цю допомогу. Але я хочу сказати, що ми мусимо пам'ятати об тих людях, які застилися. У гэтай живодерні, як я називаю, К-24, це саме сапраўдная живодерня. Там засталася Ольга Майорова, там засталася Олена Гнаук, там засталася Вікторія Кульша. Ситуація у гэтых людей вельми катастрофічная. Яны все ў ШИЗА і ў ПКТ. Амаль всем им снова будут фабриковать снова эту 411 артикул. Я вельми прошу не забываться на этих людей и все силы отдавать на то, каб их вызволить. Я пройшла по гэтаму шляху, я хочу, каб и гэтые люди прошли гэты шлях так само. Яны вельми чакаюць, яны вельми спадзяваюцца на вашу допомогу. Яны вельми на вас спадзяваюцца. Калі ласка, дзякуй, даруйце. Вельми катастрофічная ситуація з гэтымі людзьмі. У Вікторії Кульшы, напэўна, ўжо адмовілі ныркі. Яна атрымала галадоўкі просто па месяцамі, яна адмаўлялася ад вады і піцця. Яна ўскрывала сабе вены, ей кідалі з гэтым у ШИЗА кідалі. Яна ў ШИЗА ўскрывала сабе вены, яна ў ПКТ атрымала галадоўкі. Яна адмаўлялася ад дапамогі лекараў. Калі ласка, апошні месяц ситуація была такая, што мяне парушэнне ўсіх тэрмінаў, і мне просто адразу пасля гэтага 13-го, калі уступіў ужо ў сілу гэтыя все іхнія нелегітымныя незаконныя прысуды, яны вывезли меня у Рэчыцу. У Рэчыцы, пратрымаўшы 10 дзён на карантыне, яны тэрмінова перакінулі мяне ў атрад. Я зразумела, што гэта робіцца для таго, каб я ні ў якім разе не перасеклася з Вікторыяй Кульшой. І сапраўды я адразу привезли пасля мяне ў гэты карантын, і з карантыну яе сфабрыкавалі адразу парушэнне, адразу кінулі ў ШИЗА. ШИЗА з лістапада 24 году уже не 10 дзён, гэта 15 дзён. Там зрабілі страшэнны рамонт, просто там зрабілі просто падвал. Чалавек 15 дзён, уявіце сабе. Просто, каб вы разумелі сітуацыю, гэта не то, што 15 дзён. Нас бесперапынна трымалі вось у гэтых умовы катавання, просто умовы катавання. Бесперапынна гэта трымаюць з восені 21 году, калі нас першы раз кінулі ў ШИЗА і ПКТ. І чалавек фактычна на вуліцы не бывае. Я падлічыла, што ў 23-м годзе, напрыклад, я была на вуліцы толькі 8 дзён. Увесь астатні час гэта ШИЗА і ПКТ. Поліна, а калі здымалі гэтае відео прапагандысцкае, што як гэта было? Як гэта адбылося? Ну, вы мусіце разумець, што гэта інтэрв'ю, яно рабілася з ножом у горла, з пісталетам у патыліцы. І як ви спачуваліся сябе? Што вы тады думалі, калі вы проста яго давалі? Мы таксама разумелі маленька. Ведаеце, я не хочу, я думала, як адказаць на гэтае пытанне. Я адкажу так, што все гэта мерзка і страшна. Но жить под властью психопата, убийцы 30 лет подряд, это еще более мерзко и еще более страшно. А калі вас вызваляли, што яны казалі? Ну, вось калі вы ўжо выходзілі. Будзе прэс-канферэнцыя, я все дам. Я дам адказы на гэтае пытанне. Зараз, прабачце, просто на эмоцыях. Што вы адчуваеце? Столькі людзей. Гэта як у воскрешэнні з мёртвых. Я просто думала, ў пэўны момант я думала, што я ўжо ніколі не выйду. І ёсць вялікая небяспека, што можа выйсці сапраўды можа не выйсці Вікторыя Кульша. Я бачыла яе за дзень да таго, як мяне фактычна выпусцілі з гэтага палону. Яна выглядала вельмі жудасна. Вельмі жудасна выглядала.
калі ласка, не забывайце пра гэтых людзей. Усімі сіламі, усімі сродкамі грукацца ва ўсе дзверы, трэба дамагацца вызвалення гэтых людзей. Яны вельмі чакаюць на вас. Калі ласка. Яшчэ раз. Стан вельмі ўзнёслых, гэта, разумееце, што гэта было такое падарожжа, гэта была просто сціснутая пружына. Просто з каменным тварам перасякаеш усе гэтыя дарогі, мытні, самалёты, параходы, цягнікі і гэтак далей. І яшчэ пружына гэтая сціснутая. Колькі часу вы былі ў дарозе? Я пакуль не магу адказаць на гэтае пытанне, але я вельмі ўдзячная тым людзям, якія гэта арганізавалі і зрабілі. Вельмі ім удзячная ад усёй душы. Планаў у мяне шмат, я большага гучу гэта на прэс-канферэнцыі. Зараз пакуль я хачу абняць нарэшце сваіх дзяцей, свайго мужа Андруся. Яму таксама вялікі дзякуй. Я хочу яшчэ сказаць так, калі ласка. Давайте мы, я кажется, фото маленькое. Самостоятельно идти домой. Хлопчик. На маім календары жнівень 2020 года. У 2020 годзе мы не дарабілі справу. Мы мусім дарабіць гэтую справу. Мы мусім ствараць новую нацыю. Жыве Беларусь! Живе вечно! Поліна, дякую за моц. Это радость в першую чергу. І боль за эти страшные годы. Бо то, що відбувається в Білорусі, це справжня трагедія наших дітей в першу чергу. Сотні дітей чекають своїх батьків, маті, тату, і навіть не можуть з ними зустрітися. Я ще хочу раз повторити, що 2 роки немає ніякої інформації про Миколая Статкевича, про Сергія Тихановського. І ми повинні зробити все, щоб вони якомога хутче вийшли на волю. Ми бачимо, що Лукашенко підманює нас. Тільки тиск денежний. Поліну допомог визволити менавіта тиск. Я вельми вдячний тим євродепутатам, тим політикам, які виступали за визволення Поліни. Так, це відбулося по скончанню вже 4-го терміну, а як це відбулося. І це сапраўды цуд, для якого треба імкнутися. Головне, я завсёды, мой девізом завсёды був, мой і Поліна, це ніколи не здаватися, завсёды дзейнічаць. Ми пішли на цей шлях, ми повинні його триматися. Тільки так ми переможемо. Дякую всім великим, хто прийшов сюди зустріти. Полина! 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 Дайте шок. Давай, иди к мату. Иди там. Рядочек. Да, вот так. Дима. Обратно из школы идти домой. Линка, привет, сигнал. Иди к уроку. Не, яшчэ не закончилась, так нельга казаць. Закончыцца, калі Беларусь стане вольнай, тады ўсё закончыцца. Таму што там засталіся яшчэ мільёны закладнікаў, людзі, якія там жывуць. Тое, што адбываецца сёння ў Беларусі, ўжо нельга называць рэпрэсіямі, гэта тэрор супраць народа Беларусі. Гэта першае, што мы павінны памятаць. Па-другое, мы павінны нагадваць кожны дзень, што амаль што 1500 чалавек знаходзяцца ў турмах СІЗА, і ёсць людзі, якія без сувязі са знешнім мірам, то есть наогул да іх не трапляюць адвакаты, яны не атрымліваюць медычнай дапамогі, яны не маюць стасункаў з рознымі сваімі, і пра гэта таксама трэба казаць. І мы павінны рабіць усё магчымае на сёння, каб людзі апынуліся на волі. Усё магчымае, кожны з нас. Хтосьці можа казаць пра гэта ў сваіх соцсетках, хтосьці можа сустракацца з журналістамі, з палітыкамі, з дыпламатамі. На кожным маленькім і вялікім узроўні мы павінны казаць пра палітвязні і памятаць, што гэтыя людзі нашы героі, яны павінны выйсці на волю жывыя. Вот хоть кто не соромится. Ходите, белорусики, все сюда.
Давай, иди к мату. Иди там. Рядом. Да, вот так.